Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры і сёння будзем абмяркоўваць жаночыя івэнты, якіх шмат было ў траўні, у чэрвені. У студыі разам са мною лінгвістка, судовая перакладчыца, дырэктарка Офіса дэмакратычных сіл Беларусі ў Чэхіі Крысціна Шыянок. Крысціна, прывітанне. Слухай, глядзіць. Так, прывітанне, шаноўныя слухачы і гледачы. Жывы эфір, калі ласка, пішыце свае заўвагі, пытанні, прапановы ў чат трансляцыі, што не супярэчыць здароваму сэнсу, усё агучым, ставце лайкі, дызлайкі, нават дызлайкі, калі вам нешта не падабаецца. Усё роўна гэта працуе для алгарытмаў Ютуба, а чым больш гледачоў, тым бліжэй дэмакратычныя перамены ў Беларусі. Так, ну для пачатку, Крысціна, я пералічу івэнты, якія былі, пра якія мы хочам пагаварыць. Яе гісторыя, наша будучыня, беларускія жанчыны, якія змяняюць свет. Гэты івэнт прайшоў у траўні. Акадэмія жаночага палітычнага лідарства. Таксама ў траўні і вось літаральна днямі першы беларускі жаночы форум у Швецыі. Гэта нейкая актывізацыя ці, у прынцыпе, і раней ішлі вось гэтыя івэнты рэгулярна, але мы проста не надавалі ім увагі? Я думаю, што буйных івентаў, якія можна было б назваць жаночымі, апошнія 5 гадоў не было. І у нас не асабліва выкрышталізаваўся гэты кірунак. Я радая, што працэсы пайшлі, і гэты кірунак становіцца больш такім выразным. Першы з пералічаных івентаў, ці першае з пералічаных мерапрыемстваў, гэта тое, што зладзіў наш Офіс дэмакратычных сіл Беларусі ў Празе. Мы прымеркавалі гэтае мерапрыемства да дня, калі Святлана Ціханаўская зарэгістравала 5 гадоў таму сваю ініцыятыўную групу, каб нагадаць пра пэўную смеласць, якую праявілі жанчыны ў 20-м годзе. І вось гэты прыклад, ён, напэўна, адзін з такіх яскравых прыкладаў. І больш сфокусавацца на тым, што часта жанчыны граюць важную ролю у пэўных сферах, але гэтая роля недастаткова падсвечваецца і недастаткова ёй надаецца ўвага. І вось наша гэта першае мерапрыемства, яно ў сабе акумулявала некалькі сфераў, не толькі палітычную, таксама сферу культуры, напрыклад, сферу СМІ, сферу акадэмічную, дзе мы хацелі паказаць канкрэтныя гісторыі, натхніць гэтымі гісторыямі. І не проста ўзгадаць пра тое, што было, але таксама неяк завострыць нашу ўвагу на тое, што працэсы працягваюцца. Проста мы, калі ў 20-м годзе гаварылі, напрыклад, пра жаночыя маршы, там вось акцэнтаваўся гэты фемінны момант. Цяпер не, і вось гэтая роля жаночая, она сыходзіць так неяк на такі другасны план, а хацелася б наадварот надаваць увагу. Слухай, ну так, калі падумаць, то і мужчынская роля сыходзіць таксама на другі план. Вось у нас ужо ёсць гэты каментар, ён нават прыйшоў яшчэ да пачатку трансляцыі. Ідзе 2025 год, ніхто з дэмсіл ужо нават не абмяркоўвае, што зрабіць, каб скінуць луку ці хаця б наблізіць, ну, там, змену рэжыма, да? Ну, можна і з мужчынамі, і з жанчынамі тут праводзіць івэнты, але сапраўды, як бы, ніхто з нас не выконвае такую ж рашучую ролю, як у 2020-м, напрыклад, жанчыны, якія выйшлі да камароўскага рынка ў белым, да, калі быў вельмі крытычны момант. Як бы калі здавалася, што ўсё, ўсіх ужо закаталі там в асфальт. Вось. Ну і далей так, шматлідныя жаночыя маршы, гэта ўсё мы памятаем. Проста, мне здаецца, час змяніўся, і роля мужчын, роля жанчын, ну, все гэтыя ролі сталі ролямі другога плана, у плане там геапалітычным. Паколькі згадалі акцыю каля Камароўкі 12 жніўня, адзін з лозунгаў, які там гучаў, мы за мір. І калі ось пару дзён таму адбываўся першы жаночы форум у Швецыі, гэты форум быў адкрыты паказам дакументальнай стужкі пра жаночыя пратэсты, дзе таксама вялікі, скажем так, вялікая частка гэтага фільма, яна прысвечана ў тым ліку
таму пратэсту акцыі пратэснай каля Камароўкі. І я мела гонар мадэраваць дыскусію пасля прагляду. І мы гаварылі якраз пра тое, наколькі актуальны вось гэты лозунг «Мы за мір», які гучаў тады. І цікава, што з аднаго боку так, таму што ніхто не хацеў бы, напэўна, каб у Беларусі адбывалася грамадзянская вайна, ці каб Беларусь была паўнавартасна ўцягнутая ў тую вайну, якая цяпер адбываецца з боку Расіі супраць Украіны. Але ў той жа час гэты лозунг ізалявана у сённяшняй сітуацыі, ён гучыць непрапарцыянальна гэтай сітуацыі. І самі жанчыны кажуць пра тое, што змяніўся кантэкст, трэба мяняць пэўныя падыходы. Наконт таго каментара, які быў зачытаны, я не прыйшла ў студыю з рэцэптам, як зрынуць дыктатуру ў Беларусі, але я дакладна ведаю, што я са свайго боку у той сітуацыі, якой знаходжуся, у тым месцы, дзе я знаходжуся, магу рабіць дзеля таго, каб набліжаць у тым ліку перамены у беларускім грамадстве. І гэта быў адзін з матываў, чаму мы разам з офісам Святланы Ціханаўскай запусцілі Акадэмію жаночага палітычнага лідарства, каб не ўзнікала сітуацый, які даволі часта ўзнікаюць пры арганізацыі мерапрыемстваў буйных ці пры выбары людзей, каго прызначыць на пэўныя функцыі, што жанчын няма. Это ўжо такі як асобны хаштэг «жанчын няма». Яны ёсць. Часам бракуе, я б сказала, нават не смеласці. Бракуе умоваў дзеля таго, каб яны пайшлі выконваць гэтую функцыю ці далучыліся да пэўнага буйнога мерапрыемства. І вось гэтая акадэмія, яна маецца на ўвазе як, скажем так, такое месца, дзе мы будзем рыхтаваць пэўныя кадры, пэўную такую базу, як экспертак, так і тых, хто гатовы выконваць больш актыўную ролю. І тут нельга пакінуць па-за ўвагай вялізны патэнцыял, які мы маем сярод палітзняволеных. Тыя жанчыны, якія адбылі пакаранне ці выйшлі на пэўных умовах і пакінулі краіну, яны несуць у сабе вялізны патэнцыял. І я б хацела, каб мы іх успрымалі не толькі як такі аб'ект для гуманітарнай дапамогі, але каб мы ў іх бачылі суб'ектаў, бо ў свой час яны зрабілі вельмі смелыя ўчынкі, за што, ўласна, патрапілі за краты. Але трэба зрабіць пэўныя умовы, паспрыяць стварэнню пэўных умоваў, каб пасля гэтага вымушанага выезду з краіны, пасля першаснай адаптацыі яны адчулі ў сабе сілу далучыцца да дэмакратычнага руху, ці вярнуцца ў дэмакратычны рух, калі яны ў ім былі ўжо раней да затрымання, да несправядлівага пакарання. І другі выпуск акадэміі, ён будзе зладжаны ў Празе нашым офісам, і мы для сябе пастанавілі, што гэтым разам мы зробім набор сярод былых палітзняволеных выключна. Колькасць удзельніц будзе меншая. Цяпер у нас выпусцілася 15 чалавек, наступны выпуск мы чакаем 10 чалавек. У тым ліку таму, што мы разумеем, што гэта вельмі ўразлівая група, і на занятках гэтай акадэміі у нас будзе прысутнічаць таксама чалавек з адукацыі ў сферы псіхалогіі, каб у пэўныя моманты выконваць ролю медыятара, медыятаркі, таму што, хутчэй за ўсё, такія моманты ўзнікнуць, але гэта не нагода не спрыяць таму, каб вось гэтыя былыя палітзняволеныя, хаця тут таксама не зусім дарэчна казаць былыя, так, пра пакуль не адбылася паўнавартасная рэабілітацыя, так, бярэм у такія ўдушкі былыя палітзняволеныя, тыя, хто выехаў, я маю на ўвазе, каб яны далучаліся актыўна да працэсу. Нягледзячы вось на складанасць вось гэтай вымушанай міграцыі, складанасць увогуле там
псіхалагічныя нейкія моманты. І яшчэ адзін момант, які хацела б я згадаць, чаму мы пачалі гэтым займацца больш актыўна. Нам трэба рабіць пэўныя крокі дзеля таго, каб звязваць пакаленне. І ўжо цяпер нават мы можам гаварыць пра тое пакаленне, которое там у 20-м актыўна выйшла, і новае пакаленне. І вельмі хацелася б натхняць і далучаць маладых дзяўчат, жанчын, якія, магчыма, у 20-м яшчэ у сілу, напрыклад, узросту не бралі актыўны ўдзел. Але у іх я таксама бачу патэнцыял, і это ў нашых руках, як іх перацягнуць на бок дэмакратычнага руху. Калі вось мы кажам пра як зрынуць дыктатуру, нам трэба працаваць не толькі над пэўнымі момантамі, звязанымі з якасцю захадаў, але і над колькасцю, колькі нас, тых, хто актыўна застаецца у руху. Я не хачу зараз ісці вось у гэты панятак дэмакратычныя сілы, таму што да яго можна падыходзіць як з палітычнай такой перспектывы. Это толькі вось палітычныя структуры ці шырэй, там, злучэннем грамадзянскай супольнасці, назовем это рух агулам. І вось я, калі кажу гэты рух, я туды, напрыклад, для сябе улучаю таксама і незалежныя медыа. Вельмі шырока, бо мы ўсе робім пэўныя крокі дзеля таго, каб сітуацыя ў краіне не змянілася. І одна рэч гэта вось змена, скажем так, палітычнага строю ў краіне, а іншая рэч это таксама змены ў грамадстве. Я думаю, што ніхто не будзе пярэчыць, што ў 20-м годзе рэвалюцыя, якая пачалася, яна тычылася таксама і нашай нейкай самасвядомасці. І тут можна раскладаць на шмат узроўняў, на там пытанне ідэнтычнасці, самаідэнтыфікацыі, але і ў тым ліку на пытанні пэўнай такой еўрапейскасці, наколькі мы гатовыя да інклюзіі, наколькі мы гатовыя вось пагадзіцца з тым, што жанчына можа выконваць вось гэтую праактыўную ролю, а не толькі стаяць на кухні каля пліты. І гэтыя працэсы, яны былі запушчаны, але яны ўсё яшчэ ідуць. І я думаю, што вось такія мерапрыемствы, якія вы пралічылі, што адбыліся цягам траўня-чэрвеня, яны спрыяюць каталізацыі гэтых працэсаў. Таму у межах нашых магчымасцей, на ўвазе празскага офіса, мы будзем самі ініцыяваць альбо далучацца да пэўных ініцыятыў, каб такіх мерапрыемстваў было больш. Але яно не павінна ўсё зводзіцца толькі да мерапрыемстваў. Вельмі важная таксама праца і супраца пасля. І адна з такіх высокіх мэтаў гэта стварэнне пэўнай такой сеткі, базы экспертнай і, скажем так, вось, кадравай, так, каб мы не задаваліся пытанням, а каго ўласна прызначаць? Жанчын няма, жанчыны ёсць. Просто трэба стварыць умовы і, можа быць, больш падсвяціць іх прысутнасць. Ну вот ты пачала адказ з таго, што няма рэцэпта у цябе, не прыйшла ў студыю з гатовым рэцэптам, як бы скінуць Лукашэнку. Да? Так у каментатара, мне здаецца, таксама няма гэтага рэцэпта. І ў мяне няма. Тут сэнс у тым, што ў яго зато ёсць каментар. Як бы, да? Ён мае права, гэта свабода слова. Безумоўна. Вось. Калі б у нас быў рэцэпт... Ці яна. І яна, дарэчы, Джон Доу. Ну, звычайна, яна, это Джейн Доу, да, але... все магчыма ў інтэрнэце. Калі б быў рэцэпт, я думаю, што яго б даўным-даўно ўжо ўжылі і адбыліся б гэтыя перамены, ці прынамсі рэжым бы змяніўся. Рэцэпта няма, але пра што кажа Крысціна Шаянок, пра тое, што ёсць грамадства, яно знаходзіцца ў пэўным стане развіцця, і вось гэта можна змяняць. Да? Напрыклад, наша стаўленне там да пэўных рэчаў. Вось была спрэчка пра бел-чырвоны-белы сцяг на прайдах, да, не, да, вось довады за, довады супраць. Як гэта выглядае? Да? Вось месца жанчын у грамадстве. Да? Гэта тое, над чым мы можам працаваць ужо цяпер, каб калі перамены адбудуцца, мы ўжо былі гатовыя будаваць лепшую Беларусь, а не тую самую Беларусь, умоўна, з якой мы з'ехалі там 4-5 гадоў таму, ну, ці хто там больш, ці хто менш, але проста без Лукашэнкі.
да? Это такое лірычнае адступленне. Вось я захацеў запытацца акадэмія, да? Калі есть слово акадэмія, ну ты уяўляеш сабе нейкі навучальны працэс, да? Няхай сабе это, конечно, ну, не нейкая рэгулярная рэч, акадэмія жаночага лідарства, але ну якія там палітычнага, да, прадметы, якія там былі вось у гэтай акадэміі падчас навучання, з чаго навучанне ўвогуле складалася? Яно было вельмі такім эклектычным, таму што, на жаль, вылучана на гэта ўсё былі толькі 2 дні, таму давялося так вельмі шчыльна укладаць гэтую праграму. Магу згадаць некаторыя з прадметаў, і я, нягледзячы на тое, што была сярод суарганізатарак, я прысутнічала на гэтых занятках. Па-першае, каб пэўным чынам каардынаваць працэсы. Па-другое, таму што сама лічу, што заўсёды ёсць прастора павучыцца ці давучыцца, самаўдасканаліцца. І для мяне, напрыклад, нягледзячы на тое, што я па прафесіі з'яўляюся судовай перакладчыцай і падчас атрымання адукацыі праходзіла пэўныя прадметы, было вельмі цікава папрысутнічаць на лекцыі, якая была прысвечана публічным выступу, менавіта палітычнаму публічнаму выступу. Усё ж такі, калі ты перакладчыца, там ёсць пэўныя нюансы, якія якраз такі адрозніваюцца, так? Перакладчык гаворыць звычайна трохі цішэй, чым спікер, спікерка і гэтак далей. А калі мы говорим пра публічны выступ і ты з'яўляешся актаркай, то ён мае іншыя крытэры, так? І гэта было карысна ў тым ліку для мяне, нягледзячы на тое, што я была з боку суарганізатарак. Было там што-небудзь у гэтай лекцыі пра тое, што для публічнага выступу жанчына мусіць апранацца так, каб абмяркоўвалі не яе знешнасць, а тое, што яна кажа і прамаўляе. Гэта было ў іншай частцы акадэміі, якую, дарэчы, вела я, она была такая больш практычна скіраваная. Мы гаварылі пра пэўныя бар'еры і перашкоды, а таксама выклікі, з якімі сутыкаюцца беларускія жанчыны, калі яны вырашаюць пайсці ў публічнае поле, менавіта палітычнае. Бо цяжка рабіць палітыку не публічную, так? І можна ў кабінетах там перамаўляцца, але ўсё ж такі палітыка это выйшаў на трыбуну ці выйшла і нешта прамаўляеш. І што сумна, што многія жанчыны, якія бралі ўдзел у гэтай акадэміі, сказалі, што мы радыя адчуць сябе нарэшце ў бяспечнай прасторы. То бок за межамі гэтай акадэміі атрымліваецца значная частка жанчын пачуваецца як у небяспечнай прасторы. І гэта жахліва, насамрэч. Таксама мы гаварылі пра тое, што знешнасць жанчыны часцей, прапарцыянальна. Это не азначае, што знешнасць мужчын не каментуюць, але прапарцыянальна знешнасць жанчыны, якая выйшла ў публічнае поле, будуць з большай верагоднасцю каментаваць. Таксама будуць ацэньваць, наколькі яна здольная сумяшчаць гэтую публічную функцыю, ролю з такімі традыцыйнымі ролямі, як жонка, маці, калі да іх падыходзіць у такім традыцыйным сэнсе. І часта згадваецца, напрыклад, тэма дзяцей у кантэксце жанчын, так? Хаця мужчыны таксама з'яўляюцца татамі, і мы вельмі рэдка сутыкаемся з сітуацыямі, калі бацька, напрыклад, 3 дзяцей трапляе у нейкія каментары, дзе абмяркоўваецца то, як ён пакінуў сваіх 3 дзяцей і паехаў на нейкую канферэнцыю, напрыклад, на форум у Стакгольме. А ў выпадку жанчын верагоднасць вышэйшая. Альбо тое, як хто адзяваецца, апранаецца. І, на жаль, калі сумарызаваць, для жанчыны, якая вырашыла пайсці ў публічнае поле, ў палітычную сферу, гэтых выклікаў значна больш, чым для мужчыны, таму што яна мусіць задбаць, падумаць пра ўсе гэтыя моманты і быць гатовай, што вот эта публіка, што яна проста можа можа стаць
з вялікай верагоднасцю аб'ектам абмеркавання, як мінімум, не зместава, што яна робіць і як яна робіць. А вось усе гэтыя моманты, якія мы пералічылі. То бок, умоўна кажучы, каб для мужчыны выйсці на трыбуну і прамаўляць, яму трэба проста выйсці на трыбуну і прамаўляць. Ну так, у асноўным, да? Жанчына мусіць паклапаціцца да таго пра шмат рэчаў, і мала таго, калі яна выйдзе і будзе прамаўляць, яна пазней сутыкнецца з асаблівасцямі ўспрыняцця. Напрыклад, а чаму ты стаіш на трыбуне, а не пліты? Падчас выступу. Як у Аліны Харысавай недавно так, было на канферэнцыі Reshape. Апранула гольфы і села, значыцца, на сцэне на канапе выступаць. Як это не абмеркаваць гэтыя гольфы? І, натуральна, сэнс таго, што Аліна казала са сцэны, ён ужо адыходзіць на другі план, а на першы план выходзіць абмеркаванне яе знешнасці. Ну, я згодны з аднаго боку з тым, што, канешне, у выпадку з мужчынамі такое адбываецца радзей. Так. Да? Ну, хаця таксама бываюць пэўныя палітычныя іміджы, умоўна, там, Жырыноўскі, які маша рукамі, таксама ўсе абмяркоўваюць, што за вар'ят там выйшаў. Вось, але это такі маргінальны імідж, да, не магістральны. Ну, але з іншага боку, вось Аліна, калі яна так апраналася, да, яна ж мусіла, не то што мусіла, а магла падумаць, што такім чынам яна справакуе людзей на абмеркаванне не таго, што яна сказала, а таго, як яна апранута. Тут мы абмяжоўваем тады жанчын-спікерак, так? Не то, што я не збіраўся абмяжоўваць жанчын-спікерак. Я калі шчыра ўжо бачу памылку лагічную, да, у тым, што я сказаў, ну, а чаму яна мусіла падумаць пра это, да? А ці нармальна это, што там чалавек мусіць думаць пра тое, як ён апрануты, і што праз гэта не будуць там яго слухаць, да? Нешта падобнае кажуць тыя, хто апраўдвае гвалт тым, што жанчына апранула кароткую спадніцу. Да? А, ну, ты ж ведала, што ты так справакуеш там гвалтаўніка. Да? Это мне, конечно, заўжды гучала дзіўна вельмі. Цяжка пракаментаваць неяк зместава вось канкрэтны гэты выпадак, таму што мяне, на жаль, не было на канферэнцыі Reshape, але з таго, што я чытала і чула у нейкім сваім атачэнні, такія водгукі пэўныя. Справа тычылася таго, што увага была звернута на знешнасць, а не на змест прамовы, а хацелася б, каб змест быў першасны. Што тычыцца гольфу, дарэчы, вельмі стылёва, вельмі смела і у нейкім сэнсе зайздрошчу гэтай смеласці. З іншага боку, я рада, што гэтая сітуацыя адбылася, таму што яна справакавала грамадскую дыскусію. І вось ужо колькі дзён прайшло, мы ўсё яшчэ гаворым пра гольфы, я думаю, што гэта яшчэ не канец, нават, можа быць, будуць якія-небудзь акцыі, каб дадатковы раз падсвяціць вось гэты момант, што калі прамаўляе жанчына, давайте паспрабуем слухаць, што яна гаворыць, а не глядзець на яе ногі. Я рада, што такія дыскусіі сталі адбывацца. І таксама сёння ўжо была згаданая дыскусія ў кантэксце БЧБ-сцяга, напрыклад, на прайдзе. Калі шчыра, мне цяжка ўявіць такую дыскусію да 2020 года. Мне здаецца, мы ўжо зрабілі пэўны крок як грамадства. Мы пра гэта ўжо гаворым, і мы здольныя пра гэта нейкім чынам канструктыўна дыскутаваць. Ведаш, я тут паспрачаюся з табой. Тут адбыўся вельмі цікавы твіст. Якби у нас до 20-го года і нас пасля 20-го года. Я вельмі добра памятаю дыскусіі, калі на мерапрыемствы пад чырвона-белымі сцягамі, напрыклад, на чарнобыльскі шлях прыходзіла група, напрыклад, анархістаў, да, са сваімі сцягамі. І таксама прыходзілі прадстаўнікі ЛГБТК+ супольнасці са сваімі сцягамі. Яны былі меншасці. И на их все, значит, накидывались, чего вы пришли? Вы там компрометуете наше мерапрыемство, да? Не трэба, да? Вот. Цяпер мы абмяркоўваем абсалютна супрацьлеглую сітуацыю. Так. На мерапрыемства пад вясёлкавымі сцягамі прыходзяць людзі з чырвона-белымі сцягамі, і ўжо
як бы ці ёсць ім месца на гэтых мерапрыемствах. Так што тут просто адбыўся разварот на 180 градусаў. Конечно, не па, як бы сказаць, не па нашай волі, да, але тым не менш, оказывается, можа і так быць. Да, вось згадайце 10 гадоў таму сябе і ваше стаўленне да вясёлкавага сцяга на чарнобыльскім шляху, да, і зразумейце, што сітуацыя павярнулася, да, і цяпер мы абмяркоўваем, ну, ці да месца БЧБ сцяг. Мне вельмі сімпатычны такі юрыдычны аналіз, які зрабіла Кацярына Дзікала па выніках вось гэтых узніклых сітуацый з БЧБ сцягамі на прайдах. І у сваёй вось гэтай юрыдычнай зацемцы яна піша пра тое, што у нейкіх такіх высокіх катэгорыях, калі мы аперуем паняткамі свабоды ці правамі чалавека, маршы 20-го года яны зместава пра тое ж самае, пра што гэта БЧБ сцягі на прайдзе. І гэта ўжо такія высокія матэрыі, да которых яшчэ нам, можа быць, належыць дайсці як грамадству. Але прынамсі мы пра гэта ўжо гаворым. І ўзнікаюць такія аналізы. Таму я толькі ўсцешаная, што гэтыя працэсы вось такім чынам былі запушчаныя. І пытанне хутчэй цяпер каталізатараў, як іх паскорыць. І вось у праблематыцы жаночай я бачу пэўныя задачы перад празскім офісам, што мы можам зрабіць для таго, каб быць такім каталізатарам. І увогуле, я думаю, што час наспеў гаварыць пра тое, што гэта мусіць быць адным з таксама з прыярытэтаў стратэгіі дэмакратычных сілаў, таму што стратэгія гэта не толькі пра зрынанне рэжыму непасрэдна, так, гэта пра перабудову нашага грамадства. І я радая, што часткай гэтай стратэгіі з'яўляецца праблематыка палізняволеных. І тут таксама вось трэба змясціць гэты фокус, каб убачыць у былых палізняволеных не толькі аб'ект для нашай дапамогі, але і суб'ект. Яны могуць нам дапамагаць. Менавіта. Празкі офіс увосень ладзіў такую тыднёвую стажыроўку для прадстаўніц асацыяцый палізняволеных і сваякоў палізняволеных. Я радая, што гэта мерапрыемства адбылося, таму што яно дазволіла, па-першае, лепей пазнаёміцца на асабістым узроўні, па-другое, як вось намацаць глебу для супрацы, палепшыць каардынацыю. І ось цяпер увосень, калі мы будзем з іншымі партнерскімі арганізацыямі ладзіць другі кангрэс па праблематыцы палізняволеных, я б хацела, каб асобная частка гэтага кангрэса была вылучаная менавіта пад асацыяцыі палізняволеных. Гэта новыя актары, якія з'явіліся ў полі, якіх нельга ігнараваць. І тое самае вось тычыцца былых палізняволеных жанчын. Я бачу ў гэтым вялізны патэнцыял. Нам трэба ствараць інструменты, і тут, калі я магу такі зрабіць заклік таксама да рэдакцыі, запрашайце, калі ласка, можа быць, часцей. Я ведаю, што вы стараецеся, каб гендерна тут такі былі эфіры збалансаваныя, просто звяртаць увагу таксама на гэтую частку нашага грамадства, былыя палізняволеныя жанчыны. Ім ёсць што сказаць. Безумоўна, звяртаем і будзем звяртаць, але вось такое пытанне прыйшло ў чаце. Вось гучаць пытанне, чаму цяпер мала жанчын у дэмакратычных сілах, але ж гэта цяпер вельмі рызыкоўная дзейнасць, якая, у прынцыпе, пагражае самымі непрыемнымі наступствамі, абсалютна несправядлівымі, але, ну, вось такі свет пабудавалі побач з намі за межамі, унутры межаў Беларусі. Ці актуальнае такое пытанне сёння? Ці хочацца жанчынам у такую палітыку? Я думаю, што тое, што колькасць заявак на Акадэмію жаночага палітычнага лідарства перавысіла колькасць месцаў, якія мы маглі дазволіць сабе, сведчыць пра тое, што попыт ёсць, жаданне ёсць, і больш за тое, выпускніцы гэтай акадэміі на сёння працуюць над ідэяй стварэння асацыяцыі жаночай.
якая будзе яднаць не толькі жанчын у палітыцы, але і актывістак грамадскага руху. І я вельмі цешуся, што нашыя жанчыны такі, настолькі самадастатковыя і настолькі хуткія, скажем так, у прыняцці пэўных рашэнняў, што вось літаральна нядаўна так была гэтая акадэмія, а ўжо мы на іншай прыступцы. Што тычыцца рызыкаў і небяспекі, безумоўна, але я б, калі шчыра, не хацела тут ісці вось у гэты падзел мужчыны і жанчыны, бо для ўсіх ёсць рызыкі. Так, ён, безумоўна, это рызыкі ёсць для ўсіх, і рэжым лукашэнкаўскі і іншыя рэжымы, якія звязаныя, пуцінаўскі і так далей, яны па сутнасці капіююць інструментарый, который меўся у савецкія часы, і здольныя знаходзіць рычагі і такія балючыя кропкі, як паўплываць, незалежна ад таго, мужчына гэта ці жанчына. Часам гавораць пра тое, што для жанчын большая рызыка, таму што яшчэ ж дзеці. Так, але я хочу тут нагадаць, што гэтыя дзеці не толькі у жанчыны, яны яшчэ маюць тату, яны і ў мужчыны, таму тут не зусім, мне здаецца, слушна вось гэта неяк вылучаць. Такое у двукосе можа быць слабым месцам, незалежна ад пола. І таксама яшчэ хочу звярнуць увагу, што калі мы гаворым пра рызыкі, то прынамсі вось з таго, што я пачула падчас нашай першай гэтай жаночай палітычнай акадэміі, часта рызыкі ці у якасці рызыкаў жанчыны бачаць пэўнае стаўленне не з боку рэжыма, а ўнутры грамадства, у тым ліку ўнутры дэмакратычных колаў. І трэба з гэтым працаваць. Это тое, на што мы можам паўплываць. Як зрабіць так, каб жанчына, якая прымае для сябе рашэнне ісці ў беларускае палітычнае поле, не пачувалася у небяспецы. То бок мала таго, што не з боку рэжыму. Для мужчын і жанчын рызыкі з боку рэжыму, так яшчэ і там стэрэатыпы, пэўнае там цкаванне, якога мужчыны не дапусцілі б у выпадку з мужчынамі. Хутчэй за ўсё, яны на сябе пачынаюць адчуваць жанчыны, якія ідуць у палітыку. Гэта, канешне, пытанне таксама пэўнай рэпутацыі. Так, у нас памылкі здараюцца і з таго боку, і з таго боку, але жанчынам часцей за ўсё даводзіцца плаціць вышэйшую цану за гэтыя памылкі, і часта гэта сканчаецца проста сыходам з гэтага палітычнага поля ці увогуле з публічнай сферы. У той час, як гэты інстытут рэпутацыі у выпадку мужчын, ён часта не працуе, і нягледзячы на пэўныя памылковыя рашэнні ці вялізныя нейкія хібы, мужчыны застаюцца на тых пасадах, на якіх яны былі, тых функцыях, якія яны займалі. І вось зноў жа, гэта тое, на што мы можам паўплываць, это не залежыць ад рэжыму. Это залежыць ад стадыі развіцця нашага грамадства. Я думаю, што на гэтай, у прынцыпе, пазітыўнай ноце, і я б сказаў, даволі відавочным і зразумелым тлумачэнні ад Крысціны Шаянок таго, з чым сутыкаюцца жанчыны, калі яны ідуць у палітыку. Чаму все ж такі іх трэба разглядаць асобна і дапамагаць, просто таму, што бар'ераў больш, у адрозненні ад мужчын, а небяспека тая самая. І таксама і нават больш, якая сыходзіць ужо там ад мужчын, якія дазваляюць сабе вельмі шмат, нават калі яны там пад аб'ектывамі камер, нават калі яны выступаюць недзе публічна. Гэта ўсё праблемы, і гэта ўсё тое, над чым мы можам працаваць ужо сёння. Ніхто, на жаль, у чаце ізноў пра тое, а як же так зрабіць, каб мы вярнуліся, Беларусь стала краінай, у якую мы хочам вярнуцца. Нема рэцэпта. Ні ў мяне, ні ў Крысціны, ні, на жаль, ні ў кога. Цяпер все ў пошуках.
все робяць тое, што яны могуць рабіць, але мы можам рабіць лепшым сябе, мы можам рабіць лепшым грамадства, грамадзянскую супольнасць у нашым выпадку, да, у якой мы дэмакратычныя сілы. Мы існуем, нарэшце дэмакратычныя сілы, каб мы былі прыкладам таго, як мусіць быць, а не проста адлюстроўвалі тое самае, тыя ж самыя рэаліі той самай краіны, звыклыя для нас абсалютна, да, але у якой жанчыны знаходзяцца на другіх ролях і, у прынцыпе, у якой па тэлевізары ўвесь час агучваецца, што яны не мусяць там займацца нічым сур'ёзным, а мусяць нараджаць дзяцей і стаяць ля пліты. Я памятаю серыю Шэрлока, яна выйшла некалькі гадоў таму, калядная серыя, у якой якраз такі быў гэты акцэнт пра тое, што жанчыны — это небачная сіла небачная мужчынам найперш, да, яны нават не чакаюць, што адтуль ад гэтай сілы можа быць нейкі ўплыў, могуць быць рашэнні нейкіх праблем, могуць быць ускладненні нейкіх праблем, ну але тут уже як ты сябе паставіш, як ты пабудуеш свае стасункі. А яна ёсць, гэтая сіла, і калі там, прабач, дзякуй за вельмі прыгожае падсумаванне. Беларусі яе недаацэньваюць сёння відавочна, да, то чаму яе мусім недаацэньваць тут мы? Вось хацеў я гэта сказаць. Я, можа быць, скончу такім заклікам да жаночай паловы нашага грамадства. Калі у вас ёсць жаданне далучацца да ініцыятыў, звязаных з будучай асацыяцыяй, якая цяпер вось народзіцца, жаночай, альбо з працай далейшай акадэміі жаночага палітычнага лідарства, звязвайцеся, калі ласка, з праскім офісам чехia.office Ціхановская.org, і мы будзем радыя супрацоўнічаць, мы будзем радыя разам будаваць новае беларускае грамадства, дзе жанчыны будуць бачнай сілай. Сябры, Крысціна Шыянок была ў нашай студыі, лінгвістка, судовая перакладчыца, дырэктара Офіса дэмакратычных сіл Беларусі ў Чэшскай Рэспубліцы. Мы размаўлялі з розных бакоў, але пра ролю жанчыны у цяперашнім беларускім грамадстве, у цяперашніх беларускіх дэмакратычных сілах, і пра тое, што можна зрабіць лепш, у прынцыпе, пра тое, што робіцца, каб зрабіць сітуацыю лепшай. Дзякуй, Крысціна. Дзякуй за гэтую тэму, дзякуй за эфір. Да пабачэння, сябры.